Цыркон ляціць на Беларусь, а Путін ужо не здольны як след вымавіць слова «ура». Галоўныя падзеі не з парадку дня прапаганды, а ў нашым новым аглядзе. Тлумачым, што адбываецца насамрэч. Цыркон мінуў Кіеў і паляцеў на Беларусь. Як такое наогул магчыма і ці варта хвалявацца беларусам? Шамкае, але бамбіць. Путін ужо нават слова «ура» толкам вымавіць не можа, аднак працягвае даваць загады нішчыць жылыя дамы. Троекратное «ура». Сентыментальны трыумф Александра Вусіка атрымаў гістарычную перамогу. Якімі былі яго першыя словы адразу пасля бою? Спойлер. Вельмі кранальнымі. Два розныя паняцці. Лукашенко зноў пахваліўся мірным небам, але адначасова загадаў новабранцам абараняць і айчыну, і канстытуцыйны лад. Чаму ў сённяшніх рэаліях гэта абсалютна супрацьлеглыя рэчы? Што ўтойвае рэжым? Місія МАГАТЭ на Астравецкую АЭС не проста перанесеная, яна адмененая на агул. Які рэальны стан справаў на станцыі спрабуе схаваць беларуская ўлада? Путін уже слова «ура» вымавіць не можа, шамкае, але працягвае бамбіць жылыя дамы. Прэзідэнт Украіны выказаў спачуванне новым загінулым пасля чарговай масавай атакі расійскіх тэрарыстаў і адвесіў смачную аплявуху расійскаму фюрэру. Мінулай ноччу рускія нанеслі удар па Кіеве і іншых гарадах і абшчынах Украіны, напісаў у сваім акаунце на тэлеграм прэзідэнт Уладзімір Зеленскі, перш чым асабіста прыбыць на адно з месцаў злачыннага тэрору агрэсара. Больш за ўсё ракет было скіравана менавіта супраць сталіцы. Па жылых дамах, школах быў падпалены спажывецкі рынок, адзін з найстарэйшых ва ўкраінскай сталіцы. Таксама ўдары нелюдзяў разбурылі Чарнобыльскі музей, нацыянальны мастацкі музей, а таксама будынак, у якім знаходзілася бюро сеткі нямецкага грамадскага вяшчання АРД. Выбуховай хвалею у будынку выбітыя вокны, зрушыліся муры. Ніхто не пацярпеў, паколькі ўнутры і паблізу звонку нікога з супрацоўнікаў не было. Але ўжо ёсць пацверджанне, што каманда працягвае працу, выкарыстоўваючы мабільнае тэхнічнае вырашэнне і запасныя варыянты. Пацверджана, што прынамсі 83 чалавекі атрымалі раненні ад поўначы. Гэта была цяжкая атака, 90 ракетаў розных тыпаў, 36 з іх балістычныя, 600 беспілотнікаў, 2 асобы загінулі. Путін ужо не можа выразна слова «ура» вымавіць, але ўсё яшчэ знішчае будынкі сваімі ракетамі, узгадаў прэзідэнт з нядаўняга. Шамкае, бармоча, яны сапраўды неадэкватныя. Мы робім усё магчымае, каб гэты стары Арэшкін у Маскве нарэшце вымавіў слова «мір», падсумаваў Уладзімір Зеленскі. Прэзідэнт Украіны вельмі дарэчы узгадаў чарговы казус расійскага д'ябла, калі той на публічным мерапрыемстве паспрабаваў прадэманстраваць баявы кліч, але атрымаўся вельмі брыдкі і сарамлівы пшык. В их честь, в их поддержку. На счет 3. Громко так, чтобы они услышали. Троекратное «ура». Ура! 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 Цыркон ляцеў на Беларусь. Не ўсе балістычныя ракеты ўдалося збіць мінулай ноччу, паведаміў Уладзімір Зеленскі. І калі паловы на трэцюю ночу ўкраінскія каналы апублікавалі такое паведамленне: цыркон прайшоў Кіеў і паляцелі на Беларусь. Далейшай інфармацыі па пралёце гіпергукавой процікарабельнай ракеты няма. У Беларусі таксама маўчаць. Аналітыкі мяркуюць, што гэты выпадак магчымы для глыбока заблукаўшага снаряду, бо цыркон фізічна не можа паляцець на Беларусь у рэжыме штатнага ўжывання, паколькі гэта супрацькарабельная ракета марскога базавання. Яе пускі робяць з ваенных караблёў і падводных лодак для паражэння перш за ўсё надводных цэляў, але дапускаецца атака і на наземныя сілы. Так што прылёт цыркону ў Беларусь ці пралёт праз яе таксама выключаць нельга. Тым больш, як паведамляецца, цыркон збіраліся запускаць падчас нядаўніх сумесных вучэнняў Расіі і Беларусі з ужываннем быццам бы ядзернага патэнцыялу. Пасля масаванага начнога удару Расіі па ўкраіне прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа заявіў, што тэрор супраць мірнага насельніцтва застаецца галоўным інструментам вайны Крамля. Масіраваны удар у ноч на 24 траўня яшчэ больш дэманструе жорсткасць Расіі і ейнае поўнае грэбаванне чалавечым жыццём, напісаў у сваім акаунце X літоўскі лідар. Расія абавязкова будзе прыцягнутая да адказнасці, а мы далей будзем падтрымліваць Украіну столькі, колькі спатрэбіцца. Александр Вусік абараніў баксёрскі тытул WBC у цяжкай вазе. Украінец перамог накаутам у 11-м раўндзе былога кікбаксёра з Нідерланду Рыка Верхувена. Бой адбыўся ў егіпецкай Гізе. Каманда суперніка не пагадзілася з рашэннем рэферы і падала пратэст. Вусіка плануюць выклікаць на рэванш, але ў яго ўжо ёсць наступны супернік, непераможаны нямецкі баксёр-прафесіянал курдскага паходжання Агіт Кабаеў. Пасля бою пераможца быў сентыментальным, узгадаўшы, што ў тыя хвіліны адбывалася на ягонай радзіме. Для мене
це дуже важливо, але я знаю, що зараз в Україні, моя країна, летять бомби. Мої люди зараз сидять у укриттях. Моя сім'я, моя дочка, вони в укритті. Вона надіслала мені повідомлення: «Тато, я тебе люблю, ти переміг, мені страшно». Я сказав: «О Боже мій». Лукашенко раптам прибыў на цырымонію прыняцця ваеннай прысягі. Звычайна такія рэчы не практыкуе ні летась, ні пазалетась, ні раней гэтая дробязь для яго была не царскую справаю, але раптам стала не дробяззю, закарцела. Дыктатар зноў пахваліўся мірным небам і да словаў пра абарону айчыны дадаў словазлучэння таксама канстытуцыйнага ладу, хоць гэтыя рэчы відавочна розныя, асабліва ў сённяшніх рэаліях. Важно понимать, что, давая священную клятву стране и народу, вы даете ее своему дому, своей семье. Вы клянетесь беспрекословно исполнять приказы командиров, строго соблюдать воинские уставы, беречь независимость и территориальную целостность, конституционный строй Республики Беларусь. С этой минуты ваша совесть и закон предъявляют к вам высочайшие требования. Ён у свой час і скакаў, і поўзаў, але прызнаючы, што войска не санаторыі, загадаў камандзірам тым не меней не муштраваць новобранцаў. Дорогие родители, да не переживайте вы за нас, мужиков. Все будет нормально. Армия – это не шутка, это не санаторий, это не отдых. Министр обороны, генеральный штаб страны, все генералы получили задачу уйти от излишней муштры в армии. Мы в армии должны готовить специалистов, которые умеют управлять этой техникой, которая позади вас, и еще более сложной, которые умеют владеть своим оружием и которые будут и духом, и телом сильны, физически подготовлены. Міжнародны сорам, як паведаміў тэлеграм-канал «Спакойны астравец», полностью адмененая важнейшая миссия МАГАТЭ. Пакуль афіцыйныя ведомствы і прапаганда імкнуцца пераключыць увагу на планавыя прафілактыкі, нашыя ўнутраныя крыніцы на станцыі паведамляюць ашаламляльную навіну. Миссия МАГАТЭ «ОСАРТ» на беларускую АЭС полностью адмененая. Яе не проста перанеслі на больш позні тэрмін, яе ўвогуле прыбралі з парадку дня. «ОСАРТ» — гэта ключавая, самая жорсткая і аўтарытэтная інспекцыя МАГАТЭ, якая мусіла праверыць рэальную эксплуатацыйную бяспеку астравецкай пляцоўкі. Это мусіў быць галоўны экзамен за ўвесь час працы станцыі. Што гэта значыць на самой справе? Сітуацыя на БелАЭС крытычная. Гэта беспрэцэдэнтны крок, які расшыфроўваецца адназначна. Справы на станцыі ідуць вельмі дрэнна. Персанал проста апусціў рукі. Падобна, колькасць тэхнічных касякоў, рэгулярных паломак, абсталявання, уключаючы хранічныя праблемы ў рэактарным аддзяленні і іншага беспарадку, дасягнула такой крытычнай масы, што кіраўніцтва і інжынеры зразумелі: схаваць, зафарбаваць ці прычесаць гэтыя дыры перад міжнароднымі экспертамі ўжо фізічна немагчыма. У Менску ўзважылі рызыкі і прынялі цынічнае рашэнне: лепей адзін раз перажыць міжнародны сорам з-за дэманстратыўнага зрыву важнейшай праверкі, чым запусціць інспектараў унутр і атрымаць разгромную афіцыйную справаздачу МАГАТЭ, якая зафіксуе поўную профнепрыгоднасць і небяспеку аб'екта для ўсёй Еўропы. БелАЭС канчаткова пераўтвараецца ў абсалютна закрытую чорную скрыню, дзе ядравая бяспека прынесена ў ахвяру страху перад незалежным кантролем. Мы працягваем уважліва сачыць за сітуацыяй, паведамляе тэлеграм-канал «Спакойны астравец».